У эфіры «Свабода Прэміум» вас вітае Ганна Соусь і мой першы суразмоўца ў 2022 годзе дырэктар Цэнтру новых ідэй Антон Раднянкоў. Ён адзін з аўтараў даследавання пра рэйтынгі беларускіх гарадоў. Добры дзень, Антон. Добрый день, Ганна. Я прапаную пагаварыць пра найлепшыя і найгоршыя гарады ў Беларусі паводле розных вымярэнняў і пра тое, якія змены могуць адбыцца ў сувязі з цяперашнім і будучым ад'ездам з Беларусі найбольш актыўнай і крэатыўнай часткі беларускага грамадства. Ну вот і перш чым перайдзем непасрэдна да рэйтынгу, давайте пагаворым, што зменіць у Беларусі найперш у Менску масавая палітычная міграцыя, што, магчыма, яна ўжо змяніла. Хто будзе пакупаць па якіх коштах кватэры вымушаных мігрантаў, якім будзе гарадское жыццё, хто будзе перасяляцца ў вялікія гарады, калі перамены не наступяць бліжэйшым часам. Ваше бачанне і прагноз. Ну, так адразу пачну, што я не з'яўляюсь экспертам па рынку нерухомасці. Але, у прынцыпу, як вы правильно сказали, зараз апошнія паўтары гады адбываецца палітычная міграцыя. У Мінску 10 кошты упали там на каля 15%, але агулам за апошні год яны застаюцца стабільныя. Кошты застаюцца стабільныя у тым ліку і ў рэгіёнах, у буйных гарадах рэгіянальных. Ось, і тут трэба разумець, чаму гэта адбываецца. У прынцыпу, зараз, калі эканоміка у гэтым ужо 22 годзе не будзе расці, будзе адбывацца стагнацыя, як пра гэта кажуць шматлікія эканамісты, то за палітычнай міграцыі трэба чакаць эканамічную міграцыю. То бок людзі пачнуць кудысьці пераязджаць з-за таго, што іх не хапае грошай, да, яны будуць хацець знаходзіць працу. І тут трэба разумець, што не ўсе будуць гатовы з'язджаць з краіны. І тыя людзі якраз такі з рэгіёну, дзе будзе найбольшая праблема з працай, яны насамрэч будуць пераязджаць у Мінск. То бок яны будуць шукаць працу ў сталіцы, і гэта насамрэч будзе трымаць гэтыя кошты стабільнымі. То бок самыя буйныя гарады, там кошты на жытло, на нерухомасць будзе падаць апошні, бо ў гэтых гарадах найбольш устойлівая эканоміка, там большая частка прыватнага бізнесу, да, прыватнага сектару, там лепшая сітуацыя эканамічная агулам, да, таму гарады будуць пераязджаць у іх, і не варта чакаць нейкага там абвалу на рынку нерухомасці, але гэта як мы бачым сітуацыю, мы не аналізавалі адмыслова там рынок нерухомасці, мы не з'яўляемся гэтымі экспертамі, але вот гэта наша бачанне. Зноў жа, чаму зараз не адбываецца гэтая масавая эканамічная міграцыя? Сітуацыя з тым жа ковідам, да, межы закрыты, людям цяжэй з'язджаць і гэтак далей. То бок вялікая частка людзей зараз застаецца ў краіне. Гэта таксама паўплывала на, напрыклад, памежныя гарады, Брэст, Гродно. Там звычайна гараджане заўсёды ездзілі на закупкі, так, у суседнія польскія гарады, да, там, ці ў Літву ездзілі. Зараз гэта не так зручна. А ўнутраныя рынкі таксама не былі развіты. Да? У тым жа Брэсце не так шмат нават гіпермаркетаў ёсць, бо раней не было гэтай патрэбы ў нейкіх вялікіх гіпермаркетах, бо ўсё можна было купіць у Беластоку. Зараз вялікая частка гэтых людзей сидзіць, выехаць вельмі цяжка. Ось, таму гэта таксама стрымлівае гэты адток людзей з краіны, а гэта таксама падтрымлівае там агулам кошты. Горад гэта не толькі кватэры, у якіх жывуць людзі, гэта і гарадское жыццё, якое вельмі буяла ў Беларусі некалькі гадоў таму. Цяпер калі паглядзець на вуліцы Менску, нават навагоднія святы, то паўпустыя былі, няма настрою, няма асяродкаў, дзе людзі весяліліся. Мы якраз калі размаўляем, я толькі глянула цытату Александра Лукашенка, сёння заявіў, што ў Менску сталі будаваць менш жылля і кажа, што нельга перанасяляць Менск. Напэўна, таксама нешта ён адчуў, ці ведае нейкія лічбы і адтоку людзей, і сітуацыі ў сталіцы. Што адбудзецца на ўзроўні гэтага гарадскога жыцця, людзей, якія ствараюць гарады ўласна? Тое, што зноў жа, пра гэта не трэба перасяляць Мінск, но гэта насамрэч не зусім правільны падыход. І ёсць нейкія агульныя тренды ў эканоміцы. Наша краіна не знаходзіцца ў вакууме, она знаходзіцца побач з іншымі краінамі. І калі людзі не будуць магчымасці ехаць у Мінск працаваць, яны будуць проста з'язджаць у іншыя гарады. Бо найбольш актыўна гэта якраз такі працаздольная частка насельніцтва. Яны шукаюць працу. Калі ў тваім маленькім мястэчку няма працы, калі ты не можаш паехаць у Мінск працаваць ці ў іншы вялікі горад, ты проста з'едзеш з краіны. Таму лепш, мабыць, хай павялічваецца Мінск у сваім насельніцтве, чым беларусы будуць больш актыўна пераязджаць там Варшаву, в Киев, в Москву і ў іншыя гарады, дзе ім будзе прасцей знайсці працу. Таму гэта таксама не зусім мне падаецца правільны позірк на праблему. Вось, калі казаць пра гарадское жыццё, то, конечно же, гарадское жыццё
зараз у цяжкім становішчы. Зноў жа, мы, мабыць, про гэта будзем казаць пазней, паўплывала і палітычны крызіс, зачынілася агромная колькасць недзяржаўных арганізацый, якія стваралі вялікую частку гэтага грамадскага жыцця. Некаторыя гарады толькі пачалі ператварацца ў турыстычныя гарады, мы кажам про тое ж Гродно, да, Брест, якія ось гэты памежны рух, да, прыязджала шмат турыстаў менавіта там з Літвы, з Польшы, і палітычная сітуацыя, і ў тым ліку коронавірус, гэта, конечно, вось гэта все спыніла, так? Таму, конечно, зараз гарадское жыццё знаходіцца ў больш такім у замарожаным стане. Антон, давайте цяпер пра сам рэйтынг беларускіх гарадоў, якія склалі вы і вашыя калегі, якія асноўныя яго вынікі, якая методыка была? Мы ацэньвалі увогуле гарады па некалькі накірунках. У нас там 40 гарадоў самых вялікіх мы ўзялі з насельніцтвам больш за 19 тысяч чалавек. У нас было некалькі вымярэнняў, гэта дэмаграфічная ўстойлівасць, стан эканомікі, якасць жыцця, грамадска-палітычныя практыкі і турыстычная прывабнасць. Мы гэта рабілі і ў 18 годзе, і ў 19 годзе. У 20 годзе па зразумелых прычынах мы рэйтынг гарадоў не выпускалі, бо было не да рэйтынгаў. Ось. Калі казаць пра вынікі, то ў нас ёсць 3 горады-лідары. Гэта Мінск, Гродно, Брест. Гэтыя гарады з самай вялікай колькасці балаў. Даволі добра паказваюць, у пяцёрку ўваходзяць гарады, якія такія прамысловыя монагарады, гэта Салігорск, Жодзіна. Абласныя цэнтры ўсходнія, яны паказваюць себя горш. Гомель на 6-м месцы, Магілёў на 12-м, Віцебск на 8-м месцы, да? Ну вось, гэта калі каротка. І я хотела яшчэ запытацца вас, што калі вы атрымалі вынікі гэтага рэйтынгу, што для вас было нечаканым, а што заканамерным? Ну тое, што вот зараз вы пералічылі гарады на ўсходзе, яны менш прывабныя, так, ну гэта можна было прагназаваць, а былі нейкія вынікі нечаканымі. Я вось думаю, гэта адных з такіх цікавых наших высноваў, бо традыцыйна мы кажам, што у нас у Беларусі няма падзелу паміж захадам і ўсходам. І культурна сапраўды падзел паміж захадам і ўсходам ён не надта вялікі. Але калі мы паглядзім на гарады, то безумоўна гэты падзел, канешне же, ёсць, бо ў прынцыпу геаграфічнае знаходжанне гэта адзін з фактараў эканамічнага, тым ліку не толькі дэмаграфічнага росту гарадоў. Гэта фактары, якія ўплываюць. І гэта ўплывае не толькі на буйныя гарады. Гэта насамрэч уплывае і на на мястэчкі, так, на меншыя гарады. У нас так атрымалася, што гарады на заходняй частцы паказваюць сябе значна лепш, чым гарады на ўсходняй частцы Беларусі. Умоўна кажучы, Пінск, Ліда, Кобрын, Слонім, Смаргонь, яны знаходзяцца ў другой дзесятцы, з 10 по 20 месца. Гэта даволі добрыя паказчыкі. У іх неблагая дэмаграфія, у іх неблагая эканоміка, там больш-менш актыўнае грамадства, у іх яны больш цікавыя турыстычна. Калі мы паглядзім гарады на ўсходняй частцы Беларусі, таксама невялікія. Горкі, Рэчыца, Калінкавічы, Орша, Светлагорска, Сіповічы, Крычаў, гэтыя все гарады знаходзяцца ў апошняй дзесятцы. Нават такія гарады, як Светлагорскі і Рэчыца, якія неблагія з пункту гледжання эканомікі, там даволі высокія заробкі, гэта 6-9 месца, але кепская якасць жыцця, да, гэта толькі 31-36 месца 48 рэйтынгу. Там мала дактароў, там павышаная злачыннасць, у гэтых гарадах няма студэнтаў, мало турыстаў, да? Таму ось ёсць гэты падзел паміж захадам і ўсходам. Зноў жа, калі мы рабілі гэты рэйтынг гарадоў, мы не маглі абысці вось падзеі 20-го года. Мы тым ліку паспрабавалі нейкім чынам ацэніць, якія гарады былі больш грамадска актыўныя, палітычна актыўныя. Мы доўга думалі, якім чынам гэта можна замерыць. І у выніку мы вырашылі звярнуцца да платформы «Голас», паглядзець у разліку на 1000 жыхароў, у якіх гарадах людзі было больш рэгістрацыю у платформе «Голас», бо гэта паказвае, наколькі людзі грамадска актыўныя. І у нас тут выдзелілася такія, можна сказаць, 3 кластары гарадоў. Першае – гэта Мінск і сталічны рэгіён. Маецца на ўвазе у тым ліку Маладзечна, Дзяржынск, там таксама даволі актыўныя гараджане. Потым гэта заходнія гарады, і гэта і Брест, і Гродно, і Ліда.
Бяроза ўваходзіць в десятку. А третья група палітычна актыўных гарадоў гэта вось гэтыя вот монагарады, прамысловыя монагарады. Гэта Салігорск, гэта ён у нас на 5-м месцы па актыўнасці гараджан у голасе. Гэта Жодзіно на 4-м месцы. Гэта Жлобін, ён на 9-м месцы. То бок ось сталіца, сталічны рэгіён, прамысловыя монагарады і заходнія гарады. Гэта вот асноўныя такія найбольш пратэсныя гарады альбо гарады, дзе грамадства больш палітызавана, больш актыўна. Ну вось. А у вас у дзесятцы Пінск знаходзіцца, і таксама ў гэтым горадзе былі пратэсты вельмі актыўныя, там фактычна на некаторы час і змена ўлады адбылася, і вельмі жорсткае пакаранне цяпер людзям, якія ва ўсім гэтым удзельнічалі. Ёсць тлумачэнне у вас Пінску? Вот і як прывабнага гораду, як вельмі актыўнага гораду ў пратэстах? Ну, фактараў вельмі шмат, там аднаго насамрэч не знайсці. Мы спрабавалі ацаніць, насамрэч, ідзе ўлады найбольш рэпрэсіўныя. Да? Мы з аднаго боку хацелі паказаць, дзе гараджане найбольш актыўныя, і дзе ўлады рэпрэсіўныя. І вось тут якраз такі некаторыя з гэтых гарадоў не все трапілі і самыя рэпрэсіўныя. То бок на першым месцы гэта Жлобін па колькасці палітвязняў. Мы глядзелі па колькасці палітвязняў, бралі дадзеныя з сайта Палітзакні, у іх ёсць мапа, дзе яны размеркаваны, дадзеныя на кастрычнік. Так? Жлобін, Брэст, Пінск. Вось гэта самыя гарады, дзе ўлады найбольш жорстка рэпрэсавалі людзей. Нема Жлобіна, да? Нема Жодзіна, да? Хаця там нема Жодзіна, нема Салігорска, хаця там таксама гараджане былі вельмі актыўныя, але ўлады там менш рэпрэсіўныя, чым у Жлобіне, у Брэсце, у Пінску. Таму таксама адрозніваецца. Да? Гэта паказвае, што гарады розныя і мясцовыя ўлады розныя, яны дзейнічаюць па-рознаму. Выпадак, які цяпер абмяркоўвае вся Беларусь, трагічная гібель жыхара Рэчыцы, меркавана, што пасля затрымання міліцыі ён быў збіты, так мяркуюць бацькі, і ў выніку памёр. Рэчыца, як вы сказалі, знаходзіцца ў самым нізе гэтага спісу. Ці можна разглядаць міліцэйскі гвалт, які па ўсёй краіне, вот так не геаграфічна, ці гэта з'ява аднолькавая цяпер для ўсіх беларускіх гарадоў? Насамрэч, гэта адна з праблемаў, калі мы стваралі наш рэйтынг, даволі складана. Трэба мець колькасць дадзеных па вялікай колькасці гарадоў, і гэта не заўсёды ёсць. Некаторыя дадзеныя зараз улады ўвогуле перасталі публікаваць. Напрыклад, дадзеныя пра смяротнасць, нараджальнасць, дэмаграфію гарадоў мы бралі там дадзеныя за 19 год, бо з каранавірусам не па 20-й, вот яны ўжо сказалі, не з 21 год, яны дадзеных не дадуць. Мы нават не можам дакладна разумець, наколькі змяняецца насельніцтва гарадоў. Тое ж самае і тычыцца самого гвалту. Цяжка сказаць пра гарады. Мы глядзелі пра колькасць злачынстваў. Па колькасці злачынстваў Рэчыца знаходзіцца на 39-м месцы з 40. Ось гэта самы ніз. Ось найлепшыя паказчыкі вот у Новополоцка, Жодзіна, Пружаны. Ось Асіповічы, Рэчыца, Калінкавічы, гэта 3 горады з самага нізу. Да? Я вас пераб'ю, гэты выпадак наўрад ці трапіць у спіс злачынстваў, і справа, магчыма, не будзе адкрытая, так? Хутчэй за ўсё не трапіцца, так. Мы гэта разумеем. Я хацела яшчэ запытацца, вот все гэтыя гады, калі Александр Лукашенко кіруе Беларусю, стварэнне аграгарадкоў – это такая вельмі важная рэч, якая падаецца як вялікая частка ягонай палітыкі, і пра вынікі гаворыцца даволі шмат гэтай з'явы. Вот аграгарадкі з'яўляюцца прывабным месцам для жытла, вот паводле вашага рэйтынгу? Ці траплялі аграгарадкі, ці можна меркаваць, наколькі гэта паспяховыя праекты? Мы менавіта аграгарадкі не ацэньвалі, тому у нас, як казаў, мы ацэньвалі гарады з насельніцтвам ад 19 тысяч жыхароў. Таму можна сказаць проста пра сельскую мясцовасць. Агулам сельская мясцовасць, насельніцтва сельскай мясцовасці зменшылася 10 на траціну за апошнія 10годдзі. Зараз в сельскай мясцовасці пражывае крыху больш за 2 мільёны чалавек. Бо прынцыпу гэта параўнальна з самім Мінскам. Гэта не так мала, але гэта не так шмат. Агулам відавочна сельская мясцовасць прайграе па вялікай колькасці паказчыкаў, так, звычайным гарадам. З цікавага, што якія гарады аказаліся ў рэйтынгу даволі высока, гэта гарады-спадарожнікі Мінску. Гэта Дзяржынск, ён на 7-м месцы ў агульнай табліцы.
і Смалявіч, яны на 11 месцы. Якія там добрыя бакі? Добрыя бакі – гэта моцная эканоміка, вялікая колькасць інвестыцыяў, прамысловасць, даволі добрыя заробкі, даволі добрая дэмаграфія. Гэта маладыя гарады, там маладое насельніцтва, там не так шмат людзей, якія пенсійнага ўзросту. Але мінусы звычайныя для такіх гарадоў – гэта нізкая якасць жыцця, там не так шмат дактароў, там нема студэнтаў, і нізкая турыстычная прывабнасць. То гэтыя гарады, дзе ты можаш добра зарабляць, але гэтыя гарады, дзе ты цалкам не можаш менавіта там рэалізоўваць сябе там у рэкрэацыйным сэнсе, там расслабляцца нейкім чынам, адпачываць, добра праводзіць час. Вось гэта прыблізна гэтыя праблемы тычацца і аграгарадкоў. Там не так шмат па якасці жыцця. І менавіта таму людзі пераязджаюць у больш буйныя гарады, каб атрымаць лепшую адукацыю, каб атрымаць лепшую сістэму здароўя, каб атрымаць лепшую працу і так далей. Гэта асноўны драйвер. Гэта тое, што адбываецца ва ўсім свеце. Немагчыма дзьмуць супраць ветру. Так, калі ва ўсім свеце людзі пераязджаюць у буйныя гарады, бо буйныя гарады гарантуюць лепшую якасць жыцця, і ў Беларусі гэта будзе адбывацца. Немагчыма перавярнуць гісторыю ці эвалюцыю ў іншы бок і ўсіх там перасяліць у аграгарадкі. Тое ж самае, як немагчыма забараніць людзям ехаць у Мінск, бо калі ў Мінску заробкі на 30% ці на 20% вышэй, яны будуць ехаць у Мінск. Гэта так працуе эканоміка, так працуе так працуе грамадства, так сацыяльныя сістэмы працуюць. Супраць гэтых законаў пайсці немагчыма. Абранне Александра Лукашэнкі ў 94 годзе, паводле некаторых аналітыкаў, у некаторых ступенях гэта вынік інтэнсіўнай урбанізацыі, актыўнага выбару былых вяскоўцаў, якія сталі гарадскімі жыхарамі толькі ў першым ці другім пакаленні. І тое, што адбылося ў 20-м годзе, у тым ліку вынік дэмаграфічных зменаў, павелічэння свядомага гарадскога насельніцтва, якіх свае каштоўнасці для іх непрымальны свет і грамадства паводле ўзораў, якое будуе Александр Лукашенко. Вы кажаце пра тое, што, это не вы кажаце, статыстыка гаворыць пра тое, што змяншаецца колькасць сельскага насельніцтва ў Беларусі. Ці можна разглядаць будучыя магчымыя перамены ў Беларусі праз такі ракурс павелічэння гарадскога насельніцтва, пераезд у гарады і змяншэння сельскага насельніцтва? І так і не. Канешне, гэта з'яўлялася адным з вельмі важных фактараў падзеяў 20-го года. Вось гэта паўстанне новага сярэдняга класу. Гэта паўстанне людзей, якія прызвычаіліся да пэўнага ўзроўня жыцця, якія пабачылі, як жывуць за мяжою, тым ліку, якія меюць большыя заробкі, часцей вандруюць. Так, і вось гэтая частка была ў пэўным сэнсе драйверам пратэсту, моўна кажучы, аўдыторыя бабарыкі, так, ці выбарцы бабарыкі. Вось, яны больш хацелі каштоўнасна свабоды, магчымасці самарэалізацыі і гэтак далей. Але трэба разумець, што пратэст быў такі масавым менавіта таму, што удзельнічалі шырокія слаі грамадства. І ў тым ліку жыхары дробных гарадоў, тым ліку гарады не сталіцы, сельскай мясцовасці і гэтак далей. І праблемы ў іх былі іншыя, і хацелі іншага. Яны хацелі дабрабыта, яны стаміліся ад беспрацоўя. Гэтыя людзі меюць больш нізкія заробкі, яны вымушаны ўвесь час кудысьці ездзіць зарабляць. У іх ёсць сем'і, на якім не хапае грошай. Яны бачаць, якая кепская сістэма, увогуле сацыяльная сістэма, якая сацыяльная дзяржава. Яны гэта ведаюць, яны гэта бачаць. Яны не задаволены нізкай якасцю жыцця. Да? Гэта тыя людзі, да якіх у свой час вельмі паспяхова звяртаўся Сергей Ціхановскі, калі ён ездзіў па гарадах і размаўляў з гэтымі людзьмі. Таму я думаю, складнік такой масавасці пратэсту 20-го года якраз таки ў тым, што аб'ядналіся вось гэтыя даволі розныя дзве аўдыторыі. Першая, якая хоча больш свабоднай Беларусі, а другая, якая хоча Беларусі, якую яны могуць працаваць і жыць, а не з'язджаць кудысьці за працай. І вось гэтая незадаволенасць розных тыпаў, тое, што аб'ядналася, яна і дала такі шырокі пратэст. Я хацела яшчэ запытацца пра тэндэнцыі, якія выявіла ваше даследаванне што да гарадоў з вялікімі прамысловымі прадпрыемствамі, так называнымі горадастваральнымі прадпрыемствамі. Якія вынікі вы маеце? Насамрэч, вось гэтыя прамысловыя монагарады, яны паказваюць сябе даволі добра. Як я ўжо казаў, Салігорскі з Жодзіным на 4-м і 5-м месцы, Жлобін, Мазыр на 10-м, на 16-м месцы. Жлобін ніжэй, але гэта адзін з самых маладых гарадоў, людзі таксама драйверы развіцця гарадоў. Такія гарады, як Бабруйск, Барысаў, Барановічы аказаліся значна ніжэй, то бок мы бачым, што дагэтуль пакуль што монагарады паказвалі сябе добра. Але мы таксама ў Цэнтры новых ідэй праводзілі даследаванні, як санкцыі могуць паўплываць на рэгіёны, і мы бачым, што насамрэч шматлікія з гэтых монагарадоў
зараз знаходзяцца пад рызыкай, бо гэтыя горадаўтваральныя прадпрыемствы будуць зараз знаходзіцца пад санкцыямі. Мы до конца не ведаем, як санкцыі паўплываюць на той же там Беларусь-Калій, як гэта паўплывае на Новаполацкі нафтанс, полацкае шкловалакно, але ёсць верагоднасць, што якасць вось гэтых гарадоў, а гэтыя гарады, яны насамрэч з'яўляліся рэгіянальнымі драйверамі. То бок яны прыцягвалі працоўную сілу не толькі свайго гораду, але забяспечвалі працоўныя месцы і для суседніх раёнаў. То бок людзі з суседніх раёнаў працоўназдольнага горада узросту таксама ездзілі ў гэтыя гарады працаваць. І вось гэтыя зараз рэгіянальныя кропкі росту, яны будуць пад ударамі санкцый, а гэта стварае праблему і для гэтых саміх гарадоў, але і для раёнаў вакол іх таксама. Як гэта будзе ўплываць до конца, мы не ведаем, але ёсць рызыка, што, канешне же, і павысіцца беспрацоўе ў гэтых гарадах, заробкі перастануць расці, але і сацыяльнае жыццё пагоршыцца. Бо вельмі часта мясцовая ўлада выкарыстоўвае гэтыя буйныя прадпрыемствы як прадпрыемствы, якія даюць грошы на нейкае сацыяльнае жыццё, да? Спансуюць хакейныя каманды, футбольныя каманды, робяць нейкія помнікі ў горадзе, спансуюць нейкія святы. Зараз у гэтых прадпрыемстваў будзе менш грошай, і гэтыя прадпрыемствы будуць менш, тым ліку, выдаткоўваць на гарадское жыццё. І гэта ўжо пачынае адбывацца, да? То у тым же там Салігорску, Беларусь-Калій ўжо там спыняе нейкія такія грамадскія праекты, якімі яны там падтрымліваюць гэтае гарадское жыццё. Тому гэтыя і людзі, які працуюць на гэтых горадаўтваральных прадпрыемствах, але нават не яны, проста іх сем'і, проста жыхары гэтых гарадоў таксама будуць адчуваць змены у негатыўны бок менавіта за санкцыі. Я хацела яшчэ вас запытацца, які горад у вашым рэйтынгу на самым апошнім месцы? Город Крычаў у нас на самом апошнім месцы. Крычаў. Вы тлумачыце, што это найгоршы горад для жыцця ў Беларусі. Так. Чым гэта можна патлумачыць? Чым гэта можна патлумачыць? Ну так атрымалася, што ён таксама знаходзіцца на ўсходзе. Там няма добрай эканомікі. Ён ля самай мяжы з Расіяй, там кепская дэмаграфія. У прынцыпу у гэтым горадзе цяжка знайсці пазітыўныя бакі. Ось. Агулам Віцебская, Магілёўская вобласці яны адстаюць. Там проста фізічна па колькасці менш гарадоў, яны больш адсталыя, яны менш паспяховыя, таму такія гэта больш дэпрэсіўныя нават вобласці, калі глядзець па абласцях краіны. Калі выключыць Менск і абласныя цэнтры, так, то які горад найлепшы можна назваць у Беларусі з такіх невялікіх гарадоў? Ну, ось на 4-м месцы у нас Салігорск, на 5-м месцы гэта Жодзіна. Там добрыя заробкі, добрая эканамічная сітуацыя, яны даволі маладыя гарады. І грамадства актыўна, так, як казаў ужо у тым жа голасе, мы бачым, што вялікая колькасць людзей, яны асэнсавана ўдзельнічалі у падзеях мінулого года. А вы не першы год праводзіце гэты рэйтынг. Як можна карэктаваць, планаваць, абапірацца на яго, выпрацоўваючы такую даўгатэрміновую палітыку ў дзяржаве, палітыку і будаўніцтва, і там сацыяльнага жыцця? Натуральна, што гэта не вы робіце, але тым не менш, чаму рэйтынг важны? На што ён можа ўплываць, чаму робіцца? Якая беларуская практыка ў аналізе такіх рэйтынгаў? Ну, я так скажу, калі мы задумлівалі наш рэйтынг, а першы рэйтынг выйшаў у 2018 годзе, то мы яго бачылі у тым ліку і як інструмент камунікацыі неяк з мясцовымі ўладамі, бо тады пачыналася насамрэч канкурэнцыя паміж мясцовымі ўладамі, паміж рознымі гарадамі, і мы рабілі прэзентацыі ў розных там рэгіёнах гэтага рэйтынгу, і пачынаў з'яўляцца інтарэс нават саміх мясцовых уладаў. У 2019 годзе, напрыклад, мы прэзентавалі гэты рэйтынг старшыні брэсцкага гарвыканкама Спатару Рагачуку, які тады выглядаў вельмі мадэрновым, адкрытым кіраўніком горада. Ён увесь час сустракаўся з гараджанамі у адкрытым фармаце, клікаў усіх у залю Дома культуры і быў такі вельмі актыўны. Ён сам да нас звярнуўся, сам прапанаваў сустрэцца і казаў, як яны хочуць змяняць горад, каб ён там рос у гэтым рэйтынгу. А потым ён аказаўся адзіным з старшыняў гарвыканкамаў, які быў давернай асобай Лукашенка, і ў Брэсце мы ведаем справу па гарадах. Брэст зараз у лідарах па колькасці палітвязняў сярод усіх гарадоў. Таму
Спачатку гэта бачылася як спосаб дапамагаць гарадам разумець, як яны могуць змяняцца, і мы спрабавалі гэта рабіць, але потым мы бачым, што у бягучай палітычнай сітуацыі, безумоўна, гэта немагчыма. Так? Гэта першая частка праблемы, але не толькі ў гэтым праблема. Калі мы паглядзім на тры нашых рэйтынга, мы бачым, што сярод фактараў паспяховасці гарадоў іх тры. Гэта заходняя мяжа, як я ўжо казаў, то бок гарады з захаду больш паспяховыя па розных прычынах. Людзі часцей ездзяць туды, грамадства больш актыўнае, улады больш актыўныя, турыстаў больш. Вось это ўсё пачынае змяняць гарады. Гродно мог ператварацца у наш такі беларускую версію Львова, бо там кожны год десяткі тысяч літоўцаў, палякаў прыязджалі просто паглядзець гэты горад, там пачыналі з'яўляцца рэстараны, пачыналася развівацца турыстычная сфера, пачыналі адбудоўвацца рэстараны, пачыналі адбудоўвацца гатэлі, пачалі адбудоўваць Гродзенскі замак, зараз гэта ўсё спынена. Да? Заходняя мяжа была гэтым драйверам, турысты былі гэтымі драйверамі, і сталіца, сталічны рэгіён былі гэтымі драйверамі. Цяпер, калі мы паглядзім на гэтыя драйверы росту, засталася толькі сталіца, сталічны рэгіён. Турыстаў няма, яны не будуць прыязджаць за ковіда, яны не будуць прыязджаць у краіну, якой больш за 1000 палітвязняў. Гэта немагчыма уявіць. Мяжа зараз таксама зачынена. І гэта паказвае вельмі негатыўныя тренды на будучыню. Калі сітуацыя палітычна не будзе змяняцца, у беларускіх гарадоў не застаецца драйвераў росту. Гэта значыць, што ёсць небяспека, што беларускія гарады будуць рабіцца донарамі працоўнай сілы для іншых краінаў, для іншых гарадоў вакол Беларусі. Ну і сам рэйтынг Менску штогод таксама рознымі арганізацыямі ён меряецца, ён ніколі не быў вельмі высокім, але тым не менш паціху падрастаў, таксама выглядае, што будзе ніжэйшую пазіцыю займаць, так? Так. Так, ну. Мы гаварылі з Антонам Раднянковым, дырэктарам Цэнтру новых ідэяў, адным з аўтараў даследавання пра рэйтынгі беларускіх гарадоў, пра тое, якія найлепшыя і найгоршыя гарады ў Беларусі паводле розных вымярэнняў, якія тэндэнцыі ёсць вось у гэтым рэйтынгу ў сувязі з палітычнай сітуацыяй. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Усяго найлепшага, да пабачэння. Да пабачэння.